Травень пачнецца з пратэстаў. Вулічныя акцыі супраць дэкрэту нумар 3 і на падтрыманне рэпрэсаваных плануюцца ў Менску, а таксама ў некаторых рэгіёнах Беларусі. Заяўку ў Менскі гарвыканкам на правядзенне маршу салідарнасці 1 траўня ўжо падалі. Сёння беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў і лідары апазіцыі вызначылі маршрут, якім пройдуць удзельнікі акцыі. Гэта маршрут традыцыйны, па которым улады дазвалялі шэсці. Збор на Акадэмію навук у 16:00 мы падалі. Шэсці до площади Бангалор, профсоюзы и те люди, которые ранее не выходили на акции протеста, яны настояли, каб гэта было максимально легально, максимально спрыяльна, и мы пайшлі им насустрач. Пратэставая вясна сёлета пачалася актыўна. Тысячы людзей па ўсёй краіне выйшлі на вуліцы супраць дэкрэту нумар 3, але ўлады паміж дыялогам з грамадзянамі і рэпрэсіямі абралі апошнюю. Незважаючы на ціск, прафсаюзныя актывісты не адмаўляюцца ад сваіх патрабаванняў. Мы патрабуем цалкам адмяніць дэкрэт нумар 3, так званым дармаедах, потому что такого документа просто не павінна быць в дзяржаве. І ніякія яго нейкія там змены, дакладненні не выправяць сітуацыю. Акрамя дэкрэту нумар 3, прафсаюзы звяртаюць увагу на іншыя актуальныя праблемы працоўных. З прадпрыемстваў скарачаюць, звальняюць па скарачэнні кантрактаў, не выплачваюць часам і заробкі. І вось менавіта на гэтых людзей мы разлічваем, што яны праявяць сваю салідарнасць. А ці лічаць самыя грамадзяне, што іхныя працоўныя правы парушаюцца, і ці гатовыя дамагацца справядлівасці праз вулічныя акцыі? По поводу нарушения именно трудовых прав, я так не считаю. С точки зрения законов некоторых, да, есть такое. Но это, мне кажется, больше не работы касается, а в целом вообще отношения к людям в государстве. А может быть, имеет смысл сесть за стол переговоров и попросить правительство услышать и как-то сесть договариваться? Можно, например, спочатку поговорить с начальством на работе, потом письма некие написать. Если никаких ответов нету, то что-то треба ж робить, так же ничего не будет само. Ну и что мы этим добьемся? И кто-то пойдет, 3 человека придет и обратно обвинять в терроризме. Беларускі ж нацыянальны кангрэс на чале з Міколам Статкевічам ладзіць 1 траўня уласную акцыю асобна ад арганізацыйнага камітэту маршу салідарнасці. Статкевіч заклікае на мітынг не на Бангалор, а на Кастрычніцкую плошчу, дзе ўдзельнікі сходу прымуць рэзалюцыю з патрабаваннямі да ўладаў. Кацярына Андрэева, Белсад.